Гасцей з Казахстана прымаў сёння віцебскі пункт часовага знаходжання бежанцаў. Супрацоўнікі казахскіх міграцыйных службаў прыехалі пераймаць вопыт у беларускіх калег. Заканадаўства па вымушанай міграцыі рэалізоўваецца ў нашай краіне з 1997 года. За гэты час статусы бежанцаў у Рэспубліцы Беларусь прасілі 3600 іншаземцаў. 838 з іх атрымалі статус бежанца. У Віцебскай вобласці ў мінулым годзе хадатайнічалі пра гэты статус больш за 30 чалавек. Большая частка з іх грамадзяне Афганістана. Віцебскі пункт часовага знаходжання бежанцаў існуе каля 10 гадоў. Асноўны поток вымушаных мігрантаў, якія прыбываюць у Беларусь, накіроўваюцца менавіта сюды, бо тут ёсць магчымасць пасяліць людзей на той час, які патрэбны для разгляду іх хадайніцтваў. Пункт разлічаны на 30 месцаў. Зараз тут знайшлі прытулак 11 чалавек з Афганістана, Грузии, Турции и России. Была достигнута предварительная договоренность о том, что на базе Международного учебного центра по противодействию торговле людьми, который в Академии существует, возможно, будет пробная группа для сотрудников казахских органов внутренних дел, будет организовано такое обучение.